FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 26 траўня у кавярні «Грай» пройдзе фестываль пад назвай «Паспяховы фэст». Такая моладзевае свята беларускай культуры і мовы. Пра тое, што з сябе будзе ўяўляць гэтае свята, якія сюрпрызы і нечаканасці чакаюць усіх тых, хто туды прыйдзе, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі, а гэта кіраўнік арт-сядзібы Алесь Снег і каардынатар праекту «Беларускамоўныя» Бася Пучынская. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый дзень. Алесь, ці не ёсць нейкае такое, я не ведаю, я сёння наслухаўся міністра ўнутраных спраў Шуневіча, і там, калі там нейкія групы дыскрымінуюцца па нейкай прычыне. Вот моладзевае свята, а вот што, вот калі не моладзь я, то мне туды ўжо і не прыйсці? Ну, мы можем сказаць, што моладзь гэта не ўзрост, гэта стан душы, таму у арт-сядзібе таксама не ўсе маладыя, можна сказаць. Таму мы запрашаем абсалютна ўсіх. Тады больш падрабязна, што гэта за свята? Паспяховы фэст. Гэта сам фэст такі вот паспяхова праходзіць, ці што? Я яшчэ хацеў бы сказаць пра моладзевы, гэта сам стыль душы чалавека, вось калі і стыль самого фармат свята. Так, пытанне наступнае якое было? Паспяховы фэст. Што сябе ўяўляе? Вы першы раз, дарэчы, яго праводзіце? Першы раз. Паспяховы гэта яшчэ не азначае, што ён будзе паспяховым сам па сабе, але мы верым гэтай і так хочам, каб так было, але мэта сама паказаць, што ў нас ёсць яскравыя, добрыя і у тым ліку паспяховыя праекты па-беларуску. Іх вельмі шмат. Мова гэта не проста тое, што мы чытаем у школе ў падручніку, мова яшчэ і розныя крутыя ініцыятывы, якія выйдуць на сцэну ў гэты дзень і пакажуць, прадставіць сябе. Ну, пра ініцыятывы астатнія больш падрабязна крыху пазней. Зараз вот мяне да Басі пытанне, таму што, я так разумею, ледзь не такой цікавосткай асноўнай, можа быць, для некага, ну для некага не, але будзе вось ваш праект, частка вашага праекта, праекту «Беларускамоўныя», і што там будзе гэтым разам? Ну, увогуле, у нас гэты праект кожны тыдзень адбываецца па серадах, і тут на гэтым фестывалі будуць такія вялікія беларускамоўныя, маштабныя мы рыхтуем. То есть такія добра пад'еўшыя. Там і удзельнікі такія вялікія, я на фоне іх. Вось, гэта будзе цэлыя 3 героі. У нас на гэты раз будзе Сергей Будкін, гэта Белсат Music Live, тузін хітоў і гэтак далей. Гэта Франак Вячорка, журналіст, грамадскі дзеяч, і гэта Віталь Гуркоў, спартовец, гурту «Брута», таксама шмат хто. Шматразовы чэмпіён свету, удзельнік гурта «Брута», удзельнік праекту Еўрарадыё пра нацыянальную ідэю «Ідэя X» і шмат чаго. Вот вы гэты такі падбор зрабілі спецыяльна для таго, каб зацікавіць людзей, ці вот паказаць, што вот, раз это паспяховы фэст, паглядзіце на паспяховых беларускамоўных менавіта вот дзеячоў, скажем так. Ну, тут некалькі прычынаў, чаму менавіта гэтыя героі. Па-першае, вядома, каб паказаць, што беларускамоўныя могуць быць і яны ёсць паспяховымі. І таксама кожны з гэтых герояў, ён адметны менавіта чымсьці канкрэтным. А мэта нашага праекта гэта у нейкім плане таксама разбураць стэрэатыпы пра беларускамоўных і паказваць тое, што беларускамоўныя гэта не з адной нейкай сферы людзі, а вось тут абсалютна з 3 розных сфераў, і яны кожны па-свойму ўспрымае беларускую мову, поспех, і вось пра гэта яны і раскажуць. Давай больш падрабязна, я выбачаюся. Алесь, вот все ж таки праект «Беларускамоўныя». Можа, хто чуў, хто не чуў, але вот крыху пра сам гэты праект. Вот прыходзіць у нядзелю, 26 траўня, Гуркоў, і кажа, вот, я беларускамоўны, вот,
і ўсё, і ўсе пляскаюць у далоні, ці ўсё ж такі неяк падача іншая? Не, ну гэта выглядае не зусім як клуб ананімных алкаголікаў там, хаця некаторыя параўноўваюць з гэтым. Сутнасць у тым, што прыходзяць гэтыя героі, мы іх называем героі, там супергероі і так далей, і яны сядзяць на сцэне, людзі сядзяць, слухаюць іх, вядучы, то бок я задаю ім пытанні, якія тычацца збольшага беларускай мовы. Менавіта, калі яны пачалі размаўляць, чаму не кінулі размаўляць, магчыма. Героі узгадваюць там нейкія гісторыі, цікавыя, вясёлыя, смешныя. Тым самым яны натхняюць людзей, таму што насамрэч да нас прыходзяць людзі, якія раз на тыдзень чуюць беларускую мову менавіта на гэтых сустрэчах. Хтосьці прыходзіць, таму што ён размаўляе кожны дзень і хоча таксама такіх убачыць. То бок матывацыя ў людзей розная, але наша матывацыя гэта натхніць людзей размаўляць па-беларуску ці хаця б не баяцца гэтай мовы. І, вядома, мы хочам натхніць людзей на тое, што беларуская мова, яна наша родная мова, і паказаць, што яна жыве не толькі ў падручніках, у школах, а на вуліцах. І паказаць, што, можа быць, дзесьці, дзякуючы менавіта беларускай мове, чалавек можа дасягнуць нейкага поспеху ў нейкай галіне. Ну і як дадатковы бонус, гэта тое, што слухачы могуць паразмаўляць з гэтымі людзьмі, з беларускамоўнымі, то бок яны адразу не збягаюць, пасля сустрэчы з імі можна і сфоткацца, як у нас было з Палінай, раней Рэспубліка, цяпер проста Паліна, і я думаю, што і з Гурковым шмат хто захоча сфоткацца і гэтак далей. То бок матывацыя можа быць і проста прыйсці паглядзець на гэтых людзей ужывую. Конечно, асабліва вот даведацца цікава будзе, што, скажем, Гуркоў стаў чэмпіёнам свету па муай-тай дзякуючы беларускай мове, таму што вот падыходзіць да суперніка і кажа яму: зараз як дам табе кухталя, а то і не разумее, на якой мове да яго звяртаюцца, разгубіўся і ўсё, і гамоны, як кажуць. Алесь, все ж таки, што яшчэ апроч вось такого вялікіх людзей з праекту беларускамоўныя будзе прэзентавана 26 траўня? Беларускамоўных гэта как сур'ёзная частка цэнтральная нашай падзеі. Акром гэтага у нас будзе літаратурная частка. У літаратурнай частцы у нас будуць большага тыя паэты, якія таксама былі гасцямі на беларускамоўных. І гэта таксама прыкольна так, што гэтыя людзі былі героямі, а тут яны выйдуць пачытаць свае вершы. Не будуць распавядаць пра мову, а проста вершы. У нас будуць яшчэ і музыкі. Гурт «Час лайна», гурт «Нака», Фёдор Грувіч будзе са сваім діджэй-сетам, Кэці Вана. І яны таксама кожны па-свойму паспяховы. Напрыклад, Кэці Вана, яна прадстаўляла Беларусь на фестывалі ў краіне «Файна місто». Нака ўжо 15 год існуе на сцэне, і ў гэтым годзе святкуе сваё 15-годдзе. У нас будзе яшчэ цікавая фішка, гэта міні-лекцыя. Гэта будзе не больш за 20 хвілін, хвілінак 15-10, калі нашыя героі, лектары будуць распавядаць пра свой поспех, выключна пра поспех. У нас будзе Вова Плавінскі, які будзе распавядаць пра фестываль «Наш дзень», як вось крута рабіць канцэрты беларускамоўным музыкам, ён шмат каму робіць. У нас будзе... Можа быць, раскажа, ці будзе сёлета фестываль? Можа, ён распавядзе, мы не распавядзем, а ён... Будзе у нас Міра Шульц, якая падняла гурт «Нізкіс» на ўзровень, просто вышэйшы ўзровень. Будзе у нас яшчэ, нагадаю, Александра Рамановская. Зноў жа вось канцэпцыя, каб паказаць з розных сфераў людзей. Мы мала цікавімся, мала ведаем пра спорт беларускі. Вось, і якраз такі Саша нам распавядзе пра спорт, пра фрыстайл, на чэмпіёнка свету па фрыстайле таксама, і цікавіцца пры гэтым беларускай мовай і культуры, запісвае там каверы на укулеле, і хтосьці, магчыма, праз яе ўпершыню ўвогуле даведваецца пра існаванне беларускай мовы. Таму будзе крута. Вось так, да, сапраўды. Дарэчы, вось цікавы фактор, што вот ты сказаў, Міра Шульц, якая на такі ўзровень высокі падняла гурт «Нізкіс». У свой час Міра Шульц супрацоўнічала з Еўрарадыё. Мы яе паднялі на такі вось узровень, дзякуючы якому яна здолела падняць «Нізкіс» на такі вось узровень, каб даведацца, як это ўсё будзе 26 траўня. Тым не менш, вот я читаю анонс паспяховага фэста. Напісана: мэта фэсту паказаць яскравыя і паспяховыя беларускія культурніцкія праекты і ініцыятывы. Ўсё ж такі будуць нейкія, можа быць,
ну вот проекты, ладно, там культурніцкія проекты, розныя можна там назваць, але ініцыятывы, вот, ці ўсё ж таки вот будуць нейкія такія, сапраўды, проекты, ініцыятывы, якімі можна пахваліцца? Да, у нас будзе такі праект цікавы, каманда Гаварунбай. Гэта каманда беларускамоўных людзей, якія перакладаюць фільмы на беларускую мову. І там будзе классная фішка на нашым свяце, што у прямым эфіры людзі змогуць агучыць нейкую частку фільма, і мы пабачым, як гэта ўсё адбываецца. Вось гэту кухню, ўсё агучкі, перакладу мы пабачым прямо на месцы. І гэта з дапамогай Гаварунбай адбудзецца. У нас выйдзе на сцэну такая ініцыятыва, якая называецца «Сайбай». Гэта хлопцы і дзяўчаты, каманда, якая беларусізуе бізнес, даказвае, што ёсць шмат бізнесу, які вядзецца па-беларуску, і гэта варта рабіць, і гэта поспех. У іх ёсць удалыя вопыт, таму яны таксама выйдуць на сцэну. Сярод суарганізатараў я б назваў яшчэ і пэн-цэнтр, які выйдзе на сцэну і распавядзе пра сябе, пра свае ініцыятывы. За адзіночных беларускіх студэнтаў, якія распавядуць пра сябе. Будзьма, саюз беларускіх пісьменнікаў, які прадстаўляе паэту, таксама выйдзе на сцэну. У нас вельмі класная кампанія, гэта не проста манаполія арцядзібы, гэта свята, гэта святы шмат каго, і мы думаем, што людзі прыйдуць і зацэняць. Бася, у мяне, дарэчы, да цябе пытанне, паколькі ты вядзеш праект беларускамоўныя. Сустракалася, размаўляла, слухала шмат вот тых людзей, якія беларускамоўныя, нешта робяць, нешта з сябе ўяўляюць, нечага дасягнулі. Скажы мне, вот все ж таки, ці шмат беларускамоўных, культурніцкіх, некультурніцкіх, але розных праектаў, ініцыятыў, якія сталі паспяховыя не толькі таму, што вот яны нечага там дамагліся, ці там з-за таго, што пра іх ведаюць, а што яны зарабілі на этом грошы, то есть фінансава паспяховымі сталі. Хацела б я ведаць, дзе ўзяць грошы, увогуле у іх можна было б запытацца. Так. Мне здаецца, вось калі размаўляць пра поспех менавіта беларускамоўных ініцыятываў, у чым плюс, напэўна, таго, што ў нас мала размаўляюць па-беларуску, мала ўсяго ёсць па-беларуску, гэта калі ты прыдумаеш нешта клёвае, хутчэй усё гэтага няма па-беларуску, ты будзеш такім першым, і таму цябе напаткае поспех. Але, вядома, варта імкнуцца ўсё-ткі не рабіць усё запар па-беларуску толькі дзеля беларускай мовы, а ўсё-ткі хочацца паказваць якасны ўзровень. Хаця пры гэтым, вядома, не трэба выключаць таго, што каб мова жыла, на ёй павінна быць і штосьці якаснае, і шмат рознага шлаку. Гэта нармальна, і калі па-беларуску будзе і нешта дрэннае, неякаснае, гэта таксама абсалютна нармальна, гэта значыць, што мы жывем, прынамсі. І развіваемся. Так, ці наадварот. Алесь, не першы ўжо там фэст, свята вы праводзіце, скіраваныя менавіта вот на тое, каб паказаць беларускую мову, беларускую культуру, беларускія ініцыятывы і гэтак далей. Вот ты глядзіш па людзях, якія прыходзяць, якія потым нейкія водгукі ідуць. Ёсць прыняццё, разуменне, падтрымка ў шараговых беларусаў, вот менавіта беларускамоўных вот усіх гэтых праектаў, ініцыятыў? Ну, мы бачым, што кола людзей, які прыходзяць да беларускай мовы і культуры, змяняецца, і становіцца ўсё больш, і калі раней гэта ўсё асацыявалася з палітыкай, то зараз людзі абсалютна розных поглядаў могуць размаўляць па-беларуску, разумеючы, што мы працуем на Беларусь і на развіццё беларускай культуры. Што датычыцца падтрымкі, то гледзячы як, часам бывае сумна, і як сказаў ваш калега Павел Свердлоў пра культуру, думаюць у апошнюю чаргу, і калі мы запускаем шмат якія кампаніі на краўдфандынгу, то падтрымка бывае невялікая, таму што людзі думаюць, што ну, мы і так гэта ўсё будзем рабіць. Але насамрэч гэта не так. Гэта наша адзіная праца, гэта наша жыццё, гэта наша натхненне, таму мы былі б вельмі ўдзячны, калі гэта ўсё развівалася падтрымка з боку людзей нават фінансава, ці рукамі, ці нейкімі ідэямі. Калі шчыра, калі у людзей проста ёсць ідэі, яны могуць прыйсці ў арцядзібу, прапанаваць яе, і яна будзе зроблена. Гэта крута, гэта рэальна платформа для магчымасцяў. Ну, вось так. Ну, яшчэ раз нагадаю, 26 траўня, кафэ «Грай». Гэта самы цэнтр Мінска. Прыходзьце,
Паспяховы фэст. Вы пазнаёміцеся з вельмі цікавымі людзьмі, сфоткаецеся з Гурковым ці з Будкіным, нават можа з Франкам вечоркам пашчасціць некаму селфі зрабіць. Будзе шмат ініцыятыў, цікавых людзей, увогуле будзе весела, будзе дзіцячая пляцоўка і гэтак далей. Кіраўнік арт-сядзібы Алесь Снег, каардынатарка праекту беларускамоўная Бася Пучынская, Зміцер Лукашук быў у студыі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, і Еўрарадыё і Е-прамова далучаюцца і запрашаюць вас 26 траўня у Грай, пачатак о 19-й, калі не памыляюсь. А 16-й. Самае, можна сказаць, вот нормально вярнуліся з лецішча і адпачываць культурніцка. Дзякуй, да сустрэчы. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё.